Міжнародная арганізацыя цывільнай авіяцыі даслала чальцам арганізацыя, гэта 193 краіны, справаздачу аб захопе самалёту РНР уладамі Беларусі ў траўні летась. Як бачым, каб скласці гэты дакумент, спатрэбілася ажно 8 месяцаў. Якія пытанні засталіся, распытаем старэйшага дарадцу Святланы Ціхановскай. Франак Авячорка, добрый вечар. Добрый вечар. Франак, ты чытаў рэзюмэ гэтага дакументу, і галоўнае пытанне, чаго там не стае, што засталося па-за увагаю спецыялістаў? Галоўнае, чого не хапае, гэта атрыбуцыі адказнасці. Там паказана, што быў захоп самалёта, што была пагроза аб бомбе, дакладней фальшывая пагроза, мэйл нібыта ад Хамас, што быў Роман Пратасевіч, Софія Сапега, якія не дабраліся да Вільня. Але чаго там няма, гэта адказнасці вінаватых. Гэта называнне таго, што рэжым Лукашэнкі здзейсніў гэта, і гэта тэрарыстычны акт. А ці будзе яшчэ нейкі дадатковы дакумент, ці будзе нейкая канчатковая справаздача, ці мы будзем мець толькі тое, што атрымалі вось сёння сродкі масавай інфармацыі? Будзе яшчэ абмеркаванне 31 студзеня, гэта пачатак сесіі ІКАО, там збяруцца ўсе прадстаўнікі чальцоў ІКАО, яны будуць абмяркоўваць. Многія дзяржавы ўжо зараз падрыхтавалі свае рэакцыі на гэты даклад. Многія асудзяць, многія скажуць, што мы не займаем нейкай пазіцыі. Лукашэнкаўская дэлегацыя будзе казаць, што санкцыі і забароны палётаў над Беларусю былі надта жорсткімі. Но наша задача дабівацца таго, каб справядлівасць была ўзноўленая, каб адказныя вінаватыя пацягнулі адказнасць, каб лукашэнкаўскі рэжым быў прадстаўлены ў міжнародных судах. Таксама вельмі важна, каб гэтая справа была ўзнятая на Радзе бяспекі ААН, і менавіта ІКАО можа такую рэкамендацыю зрабіць. Але для гэта трэба палітычная воля бальшыні сяброў гэтай арганізацыі. Мы накіравалі учора ліст прэзідэнту Рады ІКАО пра тое, што як офіс Святланы Ціхановскай мы гатовы супрацоўнічаць, гатовы сустракацца, гатовыя даваць інфармацыю. Таксама вы ведаеце, што мы камунікуем і з кіраўніцтвам РНР, ну і таксама з тымі краінамі, якія ўласна пацярпелыя. Гэта Польшча, Літва, Грэцыя і Ірландыя. Ці таксама гэтае пытанне вы плануеце абмяркоўваць у Брусэлі, і больш за тое, што гэта пытанне ўжо нейкім чынам апошнімі тыднямі, месяцамі знікла з медыяпрасторы. Вось адзінае, што сёння таксама узгадка пра Романа Пратасевіча, і таксама вядома, што новым прэзідэнтам Еўрапейскага парламенту абралі спадарню Роберту Мецоло пасля смерці папярэдняга кіраўніка Давіда Сасолі, а Святлана Ціхановская з ёй сустракалася. Якія чаканні, магчыма, ад новага кіраўніка еўрапейскай структуры? Я вам адкрыю сакрэт. Роберта Мецола не проста сустракалася з Ціхановскай, яна брала ўдзел у пікетах у падтрымку Беларусі яшчэ 10 год таму назад. Яна была актывісткай міжнародных арганізацыяў і ва ўсіх кампаніях у падтрымку палітвязняў супраць Лукашэнкі актыўна ўдзельнічала. Мы вельмі радыя, што яе бралі прэзідэнтам Еўрапейскага парламенту. Гэта дае спадзеў, што парламент будзе больш актыўны, бо зараз важна не толькі падтрымаць беларусаў змаганні за свабодныя выбары, але і абараніць беларускую незалежнасць, якая знаходзіцца пад пагрозай. Мецола з Мальты, яна выдатна арыентуецца ва ўсходняй Еўропе. Я спадзяюся, што ўжо ў бліжэйшыя сесіі Еўрапейскага парламенту і на камітэцкіх слуханнях будзе гучаць тэма Беларусі. У нас падрыхтаваны спіс прапановаў да еўрапейскага звязу, што Еўрапарламент можа зрабіць у 2022 годзе. Я ўпэўнены, што Роберта Мецола падтрымае нас у рэалізацыі гэтага пляну. Ну, а што да Романа Пратасевіча, это першая ваша заўвага была, яго, бачыце, сёння выпусцілі зноў сацыяльныя сеткі. Ён не на свабодзе. Тое, што называецца хатнім арыштам, гэта проста іншы від турмы. Я думаю, што яго выкарысталі тады на пачатку, калі трэба было стварыць неабходны фон, і яго, і Сафію Сапегу, і зараз неяк пакінулі. Пры гэтым ніякіх абвінавачванняў не зняўшы, і ім па-ранейшаму пагражаюць тыя ж самыя шалёныя тэрміны. Вяртаючыся да тэмы дачынення ў Беларусі і Брусэлю, таксама сёння Уладзімір Макей сустракаўся з прадстаўнікамі грамадскай супольнасці Літвы, выказаў спадзеву пра тое, што дыялог з суседзямі, тут маецца на ўвазе з Літвой, варта працягваць, і таксама сказаў, што вось праблемныя моманты ў адносінах, маўляў, гэта не прычына разрываць кантракты, маецца на ўвазе, напэўна, вось кантракты на экспарт беларускага калію праз
Літву. На твой погляд, ці гэты месседж Владимира Маккея сур'ёзна будуць разглядаць у Вільні? Ой, не. Я думаю, што справы ў Макея дрэнь. Калі ён вымушаны сустракацца з прадстаўнікамі маргінальных суполак, груповачак літоўскіх і прадстаўляць гэта як кантакты з Літвой. Раней Макей сустракаўся і з міністрамі, і з кіраўнікамі дзяржавы, а цяпер вымушаны сустракацца з тым, каго нават у Літве сур'ёзна не ўспрымаюць. Таму я думаю, што гэта наўрад ці на нешта паўплывае. Гэта хутчэй месседж для беларусаў, маўляў, глядзіце, вось у нас у Венгрыі ёсць партыя рабочых камуністаў, вось тут ёсць маргінальная партыя ў Нямецчыне, якая падтрымлівае, вось нават у Літве пару чалавек. Яны спрабуюць гэта прадаць як нейкі прарыў Еўропу, але каго яны спрабуюць падмануць? Разам з тым вядома, што пазіцыя еўрапейскага звязу і большасці краінаў еўразвязу прынцыповая ў прызнанні Лукашенка кіраўніком Беларусі, і акурат такі напярэдадні у французскім парламенце, у нацыянальным сходзе разглядалі пытанні Беларусі, былі слуханні, і былі таксама заявы пра тое, што ніякага дыялогу з Лукашэнкам быць не можа, пакуль не будуць праведзеныя свабодныя і справядлівыя выбары, пакуль не будуць вызваленыя ўсе журналісты і палітвязні. І тут, канешне ж, пытанне, а ці будзе сапраўды, як вось абяцае Францыя, узмацняць ціск на рэжым у Менску, бо гаворка шла пра наступны пакет санкцыяў. Ці тут няма таксама вось яшчэ такой агульнай пазіцыі ў краінах еўразвязу, каб узгадняць гэтыя пакеты наступныя? Я думаю, што Францыя ўжо паказала, што будзе займаць жорсткую паслядоўную пазіцыю. Вельмі актыўна працуе спецпасланнік Францыі па Беларусі Нікола де Лакост, былы амбасадар, які адмовіўся вручаць граматы Лукашэнку. Прыязджаў у Вільню Ларшэ, гэта прэзідэнт французскага сенату, які запрасіў Святлану Ціханаўскую ў Парыж, і праз пару тыдняў адбудзецца візіт на самым высокім узроўні ў Парыж. У нас у саюзніках ёсць Эмануэль Макрон, які прэзідэнт Францыі, гэта быў першы лідар, з якім Святлана Ціханаўская сустрэлася пасля выгнання з Беларусі. Усё больш і больш людзей на розных узроўнях улады падтрымліваюць нас там. Я думаю, што там ёсць у Францыі, у французскім парламенце і ў асамблеі, і ў сенаце ёсць кансэнсус што да Беларусі, ёсць палітычная воля. Ну і з апошніх прыкладаў, вы ведаеце, у ІКАО тры краіны, якія нас найбольш падтрымліваюць, гэта Великабрытанія, Францыя і Злучаныя Штаты Амерыкі. І Францыя якраз таки заняла прынцыповую пазіцыю па захопу самалёта Ryanair, наколькі нам вядома, гэта важна. І гэта добры знак, таму што цяпер Францыя старшынёе ў еўрапейскім звязе. Франак, мы вось апошнімі днямі вельмі часта ў нашых эфірах абмяркоўваем сітуацыю вакол рэферэндума, вакол гэтых вучэнняў сумесных расійскіх. І сёння Лукашенко зноў-такі вярнуўся да гэтай тэмы, зноў-такі казаў пра тое, што канстытуцыя і змены ў канстытуцыі яму не патрэбныя, што гэта пытанне, якое можа вырашыць толькі беларускі народ і гэтак далей. Аднак сёння ў тым ліку ён заўважыў наступнае: слухайце, будучыя прэзідэнты ў нашай краіны, яны практычна бачныя. Каго ён бачыць, на твой погляд, пра каго ідзе гаворка, ці не з'явіўся ў Лукашэнкі нейкі пераемнік? Я не думаю, што акрамя сына Мікалая ён камусьці даверыць гэтую справу, ён пра гэта не раз казаў. Ёсць спекуляцыі пра Галоўчынку, пра некаторых іншых, але я не думаю, што не давярае камусьці. Я думаю, што не давярае сваёй уласнай ахове, не давярае тым, з кім быў шмат гадоў поруч. Вы ж бачыце, як ён тусуе вакол сябе атачэння, кожныя 3 месяцы прыводзіць новых, старых куды-небудзь засоўвае назад, баіцца здрады. Таму не трэба верыць, у прынцыпе, няма чаго яго слухаць, няма чаго тыражаваць ягоныя заявы. Ён ніхто. Ён чалавек, злачынца, які захапіў уладу. Трэба гэта паўтараць. Ён страціў легітымнасць у 2020 годзе, і то, што ён рабіў пасля, гэта проста спроба незаконнага ўтрымання ўлады. Я спадзяюся, што неўзабаве мы пачнем справу па міжнародным трыбунале над Лукашэнкам за ўсе ягоныя злачынствы. Разам з тым, сёння мы зноўку пабачылі пазіцыю Крамля адносна рэферэндума, адносна вучэнняў, адносна ўсяго, што адбываецца ў Беларусі. Новы пасол Расіі ў Беларусі Барыс Грызлоў даў інтэрв'ю ТАСС і шмат казаў пра Беларусь. У тым ліку казаў, што у
фактычна ён пацвердзіў так ускосна, што ў канстытуцыйнай рэформе у першую чаргу зацікаўлена Расія, якая аказвае вялікую фінансавую і іншую падтрымку Беларусі. Як ты лічыш, як будуць развівацца падзеі ў гэтым кірунку? Ці гэты рэферэндум будзе пад пільным наглядам у Масквы? Безумоўна будзе, і безумоўна Лукашенко баіцца праводзіць гэты рэферэндум, дакладна баіцца мяняць канстытуцыю, гледзячы на Назарбаева, прымярае на сябе гэтую робу і яўна не хоча дапусціць двоеўладдзя. Таму вельмі верагодна, што ў абноўленым праекце канстытуцыі, які нам прапануюць, там ужо не будзе ніякіх там усебеларускіх сходаў ці дэлегавання паўнамоцтваў, а будзе цэментаванне той вертыкалі, якая ёсць. Каму гэтая рэформа патрэбная? Ну, безумоўна, Расіі патрэбная для таго, каб умацаваць свой уплыў, але для таго таксама, каб паказаць, што менавіта яна кантралюе сітуацыю ў Беларусі. Для Лукашэнкі патрэбныя вучэнні, каб напярэдадні рэферэндума пазбегнуць нейкіх масавых выступаў, не дай Божа, ён думае, каб пратэсты зноў не пачаліся, яму здаецца, што наяўнасць войск на тэрыторыі яму нейкім чынам дапаможа ўтрымацца. Лукашенко ж апошнія месяцы ўсяляк дэманструе сімвалічную лаяльнасць, пасылае войскі у Казахстан разам з войскамі АДКБ, але я думаю, што ён сам у глыбіні душы разумее, што Расія, калі захоча, ў любы момант можа яго памяняць. Таму вось гэтыя спробы такога флірту, заігрывання, такой паказальнай любові, і яны ўсё-такі маюць адрасата ў Крамлі. Але я не думаю, што Лукашенко ў рэальнасці ён разумее, наколькі глыбока ён трапіў гэтую пастку. Франак, мы размаўлялі ў суботу падчас адмысловага вечаровага нашага стрыму. Я вось там заўважыў, што шмат было пытанняў да каманды Ціхановскай, чаму не было нейкіх акцыяў салідарнасці, акцыяў пратэсту у сувязі з тым, што Беларусь адправілася ў Казахстан у рамках міратворчай місіі АДКБ. Цяпер будуць вось праходзіць расійска-беларускія вучэнні. Ці вы нейкім чынам будзеце даносіць пазіцыю на міжнародных сустрэчах адносна вось гэтых вучэнняў, наколькі яны ўсё ж такі уяўляюць нейкую небяспеку для Беларусі, уцягненне яе ў сапраўдны вайсковы канфлікт, хаця папярэднія ўсе вучэнні праходзілі, а яны праходзяць рэгулярна кожны год, пакуль все было гладка. Сапраўды, вучэнні адбываюцца кожныя 2 гады. Для нас прынцыпова, каб Беларусь не стала пляцдармам для ваенных дзеянняў, каб Беларусь не стала мішэнню і каб Беларусь не стала пасобнікам у нейкіх чужых вайсковых канфліктах. Тут я маю на ўвазе канфлікт расійска-украінскі. Для нас важна, каб тыя расійскія войскі, якія прыедуць на вучэнні, каб яны гэтак жа хутка і спакойна вярнуліся да сябе. Беларусь паводле канстытуцыі імкнецца да нейтральнасці, краіны без'ядзерная, што б там не заяўляў Лукашенко. І мы павінны на гэтым настойваць. І Лукашенко, праводзячы гэтае вучэнне, як я ўжо казаў, ён нейкую гуляе сваю гульню, але зусім не значыць, што гэтыя вучэнні адпавядаюць інтарэсам беларускага народа, і дакладна беларускі народ не збіраецца уступаць у канфрантацыю з Украінай, Польшчай, Літвой і Латвіяй. Гэта нашыя суседзі, сябры, былі, ёсць і будуць. Франак, яшчэ адно пытанне. Вось з'явілася таксама інфармацыя, што крыніцы амерыканскага выдання New York Times паведамілі пра тое, што нават калі Расія паспрабуе ўварвацца ва ўкраіну, развяжа вайну, то ўсё ж такі ніхто не будзе адключаць ад сістэмы SWIFT гэтую краіну. А тут пытанне, якое задаюць нашы гледачы сённяшняга эфіру, чаму Святлана Ціхановская не дацягвае вось гэтую тэму па адключэнні Беларусі ад сістэмы SWIFT, наколькі гэта рэальна ўвогуле, і ці вы апошнім часам размаўлялі дзесьці пра гэта? Мы зараз гаворым пра тое, каб закрыць лазейкі. Насамрэч, вялізны ўдар будзе нават калі тыя санкцыі, якія анансаваныя, запрацуюць супраць нафтаперапрацоўчага комплексу, гнаенняў, фінансавага сектару, дзяржаўных банкаў. Мы часта забываем, але менавіта дзяржаўныя банкі, яны абслугоўваюць вялікую львіную долю і дзяржсектару, і лукашэнкаўскіх карупцыйных схем. SWIFT – гэта, як правільна кажуць эканамісты, ядзерная бомба. Ён, вядома, застаецца заўжды у запасе, як экстрамера, але цяпер няма палітычнай волі, няма такой гатоўнасці, каб адключаць SWIFT, таму што іншыя захады
пакуль што не выкарыстаныя. У Еўропе яшчэ 90% інструментаў, якім чынам можна аказаць ціск на Лукашэнку, застаюцца ў рукаве, трэба імі карыстацца. Наша задача мабілізаваць і гэтую палітычную волю, будаваць саюзнікаў, не даць еўрапейцам раскалоцца, як Лукашенко спрабуе рабіць, каб усе былі адзінагалосныя ў пытанні Беларусі, і да сённяшняга дня нам гэта паспяхова ўдавалася. Мы павінны быць адзіныя, як дэмакратычныя сілы, і ўвесь свет такі нас падтрымлівае, таксама заставацца адзіным, ціснуць на Лукашенко, падтрымліваць беларускі народ. Франак, у нас застаецца літаральна хвіліначка да канца эфіру. Што ў планах каманды Ціханаўскай, чаго чакаць у самым бліжэйшым будучым, куды вы паедзеце, пра што будзеце дамаўляцца? Рыхтуем кампанію па рэферэндуме, вяшчаем нашу стратэгію і тактыку. Гэта важная дата, важна, каб дыяспоры таксама арганізавалі назіранне і экзіт-полы, як было ў 2020 годзе. 9 лютага праводзім сусветны дзень салідарнасці з беларускімі журналістамі і блогерамі. Гэта 1,5 года ад пачатку пратэстаў, і 25 сакавіка рыхтуем міжнародны дзень таксама салідарнасць з Беларуссю. Тэма незалежнасць і суверэнітэт. Ну а з бліжэйшых паездак гэта Нямецчына і Францыя, ключавыя краіны еўрапейскага звязу ў лютым. Будзем чакаць навінаў і, канешне, першую чаргу пазітыўных навінаў для нас усіх. Дзякуй вялікі.